Ці магчыма ўбачыць сваё жыццё вачыма іншых людзей? Ды і ці трэба? Адказ на гэтае пытанне шукаюць героі камічнай фантазіі «Пакуты ад здаровага сэнсу». Сама назва працы рэжысёра-пастаноўшчыка Александра Гарцуева накіроўвае культурную памяць гледача ў палёт. Перад ёю праходзіць цэлая плеяда вобразаў, пачынаючы ад грыбаедаўскага «Горад розуму», вобразаў думаючых і чулых, чужых шаблонай рэальнасці і таму асабліва далікатных і хваравіта жывых. Вось толькі ў п'есе Сергія Рубе гэтая хваравітасць неадпаведнасці размаляваная ў колеры камедыі. Драматург і рэжысёр прымушаюць публіку ад душы смяяцца і тым самым глыбей усведамляць велізарную прорву паміж жыццём і жыццём праўдзівым. Арыгінальныя дэкарацыі ператвараюць сцэну тэатра беларускай драматургіі ў адно велізарнае акно. Акно, расчыненае ў неба, бяздоннае і чыстае, як і ўнутраны свет галоўнай гераіні спектакля. Аднак для сваёй маці, сябровак і знаёмых яна ўсяго толькі неўладкаваная Аліна. Няшчасная жанчына без сям'і, дзяцей, а такім чынам без будучыні. Дарэчы, усе героі пастаноўкі першапачаткова запраўлены нейкай характарыстыкай, якая адлюстроўвае самую сутнасць персанажаў. Зноў жа, з пункту гледжання адзін аднаго. У фанада спектакль знакаў, спектакль лялек, кукол, як кажуць. Таму кожнаму герою надаецца адназначна нейкі прыметнік. Імклівая маці, журботны бацька, металічны толік, дэманічны гаўрыла. Мабыць, усе гэтыя вызначэнні павінны былі зрабіць вобразы герояў плоскімі і смешнымі ў сваёй адназначнасці. Так па большай частцы і атрымалася. Бліскучае пачуццё гумару драматурга, бачанне рэжысёра і талент артыстаў не дазволілі гэтай гісторыі ператварыцца ў драму і нават падарылі ёй хэпі-энд, які як быццам прымірыў герояў і выклікаў шырую смешку гледача, але ўсё ж не паставіў тую самую кропку ў канцы спектакля. Тонкая дасціпнасць аўтара, якая насычала ўсё сцэнічнае дзеянне, прымушала гледача не толькі смяяцца. Яна падахвочвае да асэнсавання ўласнага жыцця. Адпачывайце культурна.